Вітаю вас, шановне господарство. Гэта клуб Хельсінг і я яго кіраўнік Вейсал Владислав. 28 верасня у нас адбудзецца сцэнарная гульня пад назвай «Бітва за метра курганаў». І, як вы разумееце з назвы, адбудзецца яна на нашай пляцоўцы «Курган». Сцэнар разлічаны на 4 гадзіны, але калі будзе дастаткова шчыльная барацьба, то абмежаванне па часе 6 гадзін, пасля чаго гульня спыняецца і пачынаем падлічваць вынікі. На самой сцэнарнай гульне будзе 4 задання. Першыя 3 дастаткова усім знаёмыя, а чацвёртае складанае. І вось зараз давайте я больш дакладна распавяду, што гэта будуць за заданні. Першае заданне – паэтапны захоп 3 кантрольных кропак. Неабходна на працягу 10 хвілін паэтапна утрымаць 3 кантрольныя кропкі. За кожную утрыманую кантрольную кропку дружына атрымлівае 3 балы. Наступны сцэнар – захоп варожага сцяга, на які адводзіцца 30 хвілін. Гэта значыць, што адна дружына будзе абараняць свой сцяг, а другая будзе пытацца яго скрасці. Пасля 30 хвілін, калі дружына змагла утрымаць свой флаг у адпаведным месцы, яна атрымлівае 3 балы. Калі не змагла, а дружына, якая атакавала, знесла яго на сваю базу, то яны атрымліваюць 3 балы. А калі знесла, но не данесла, то атрымлівалі ўсяго 1 бал за тое, што змагла проста яго скрануць з места. Вось адбудзецца гэтае заданне, і потым ролі зменяцца, і тыя, хто былі ў абароне, будуць атакаваць, а тыя, хто атакавалі, будуць абараняцца. І вось пасля гэтага адбудзецца чацвёртае заданне, якое заключаецца ў тым, што неабходна знайсці на пляцоўцы падчас выканання першых 3 заданняў вось такія бутэлькі з празрыстай вадкасцю. Калі вы яе знайшлі, то несеце на сваю базу і атрымліваеце за кожную знойдзеную бутэльку 1 бал. Калі пачнецца чацвёртае заданне, то балы не будуць залічвацца за знойдзеныя бутэлькі, бо яны будуць схаваны па пляцоўцы, і не факт, што вы падчас гульні ўсіх іх зможаце знайсці. Значит, пачалося чацвёртае заданне, і вам неабходна прынесці іх у зону перапрацоўцы, дзе будзе знаходзіцца кантрольная кропка, якую неабходна утрымаць 3 хвіліны. То есть одна бутэлька на одну кантрольную кропку. 3 хвіліны пратрымалі кропку, вадкасць перапрацавалася. Ну, як гэта будзе адбывацца? Зараз я вам прадэманструю гэты цуд. Ось так выглядае бутэлька з перапрацаванай вадкасцю. Тая дружына, якая вадкасць перапрацавала, атрымлівае 1 бал. Потым ось такую перапрацаваную бутэльку неабходна прынесці на сваю базу, і тады вы атрымліваеце яшчэ 1 бал. Хочу падкрэсліць, што падчас транспартыроўкі вось гэтых бутэлек іх можна перахапіць. То есть один гулец можа несці одну бутэльку, і ён павінен быць жывы. Калі яго забілі, ён кідае бутэльку там, дзе яго забілі, а далей хто заўгодна можа яе падабраць і аднесці на сваю базу. Гэта асноўныя заданні нашай сцэнарнай гульні. Пасля сцэнарнай гульні адбудзецца розыгрыш прызоў сярод гульцоў, якія удзельнічалі ў летніх зборных гульнях. Падчас гэтых гульняў гульцы атрымоўвалі балы, якія канвертаваліся ў жэтоны. І вось жэтоны гульцоў, якія прысутнічаюць на нашай мерапрыемстве, будуць удзельнічаць у розыгрышы. Галоўны прыз нашага розыгрыша – гэта тагер айчыннай вытворчасці з электронікай Rocky 32. Камусьці ён дастанецца ў падарунак. Таксама будуць яшчэ і іншыя прызы, але якія і менавіта вы даведаецеся ўжо менавіта на самым мерапрыемстве. Ну і пасля ўсёй гэтай афіцыйнай частцы у нас будзе распалена вогнішча, пажараны шашлык, можна будзе пасядзець, пагутарыць, файна пабавіць час. І такім вось чынам закрыць увесь летні сезон 2025 года. Але вельмі пажадана, каб вы папярэдне запісаліся на наша мерапрыемства. Гэта патрэбна для таго, каб мы маглі ведаць, колькі людзей збіраецца удзельнічаць, і каб мы больш-менш раўназначна падзялілі гульцоў на бакі, каб не было такога, што на адным баку будзе перавага. Павінен быць баланс.
Ну, а так, вялікі дзякуй за ўвагу, вельмі чакаем вас на нашым мерапрыемстве. Да новых сустрэч. Пакуль.